Топа. Безумовно, я рада, что хутка зима скончится. Вернутся с теплых краин птушки. Ой, ну чого ж ти сумуєш? Чекать засталося зовсім недовго. 2 тижні і соковик на порозі. Просто мне шкода. Чого? Ты не чего, а кого? Кого? Дядулю Мороза. А что с ним не так? Может, захворел? Ты не захворел, поколя. Добрый вечер, сябры. Привітання, Буслічок і Топа. О, Полиночка, вітаем тебе. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Частуйся, коли ласка. Дякую, Топу, які смачні ласунки. Але я бачу, не усім тут радісно і весело, а, Буслік? Так, Уявляешь, Полинка, нашему буслику шкода дядулю Мороза. ну так, бо зима хутка скончится. И что останется з ним, коли прийде весна? Він захворіє від тепла, чи буде вимушений ховатися на полночі серед льдов і горби у снігу в одиночі аж до наступної зими. Супокойся, дороженький, нічого дренного з дядулем Морозом не здариться. Бачиш, что он навыдумлял? Сядіть і сумує. Замість того, как їсти цукерки і пить гарбату. Вось дівак. Не, Буслік у нас пяшчотний і чулий, і яшчэ зусім маленький, і не пра ўсё ведае. Ага. А про тое, чаго не ведае, про тое ён фантазіруе. Але я мяркую, што не толькі Буслік не ведае, што адбываецца з дзядулем Морозом вясной, а? Ну, калі ты киваешь на мяне, Полиночка, то дарэмна. Я упэўнены, што вясной дядуля Мороз не хварэе ад цяпла, бо зроблены ён не са снегу. Я на свае вочы бачу. А почекайте, але ж ён Мороз, а морози від тепла зникають, чи не так? Наш дзядуля Мороз сонца і цяпла не баіцца. Ён загартаваны і трывалы. І на поўнач, дзе снег і лёд, не з'язджае? Не, Буслік, з года ў год галоўны зімовы чараўнік жыве ў сваёй сядзібе ў Белавежскай пушчы. Один? Ну, зразумела, не. Разом со своими помощниками адпачывае пасля зімовых клопатаў. Отпочивая? Як? Попадаю в летнюю спячку? Ага, медведь у зимнюю спячку, а ён у летнюю. Ты выдумщик, ты Буслік. А ведаеце, сябры мае, аднойчы вясной я наведвала маёнтак дзядулі Мороза. І што мяне адразу ўразіла? Что? Что, рассказывай хутчэй. А тое, што наш дзядуля Мороз заўзяты моднік. Для кожнай пары года у яго рознае адзенне. І сустрэўшы вясною, ты яго не пазнала. И назвала дядулю іншым імем? Так і было б, але ў апошняе імгненне, перад тым, як адкрыць рот, я заўважыла яго чароўны посах і не памылілася. О! І як дядуля Мороз апранаецца вясною? Ага. Светлая камізэлька, саламяны капялюш, стыльныя светлыя боцікі і ніякага футра. Цікаво. Увесь беленький. Амаль як я. Так, падобны. А чым навагодні чараўнік займаецца вясной? Па-першае, прымаю ў сваёй сядзібе гасцей. Ой, яму падпачыць пасля зімовай працы. Не турбуйся, Топа, наш дзядуля выглядае бадзёрым і энергічным, і гасцям заўсёды рады. Бо з імі ён не засумуе. Правільна, Буслік. А якія ў яго могуць быць яшчэ справы, як вы думаеце? Ну, паколькі пасля Новага году падарункаў у яго больш не засталося, усе раздарыў дзецям, то думаю, што ён рыхтуе новыя падаруначкі для наступнага свята. Правільна, Топа. І ў гэтай справе у дзядулі Мороза шмат памочнікаў. А яшчэ ён, напэўна, чытае дзіцячыя лісты і адказвае на іх, бо пішуць яму круглы год, я думаю. Малайчына, Буслічак, менавіта так. На працягу года ў дзетак шмат пытанняў да чараўніка, розных сакрэтаў. Ну, вось паспрабуй, адкажы кожнаму. Краіна вялікая, дзяцей шмат. Калі ж адпачываць? Ну ён жа чараўнік, і на дзіцячыя лісты заўсёды знойдзе час. Відавочна, дядулі Морозу не да спячкі.
Так, Буслик. Між іншим, ви думаєте, що усі веснаві справи новогоднього чарівника перелічили? Ні, весною же птушки вертаються з теплих країн. І, вірогодно, дядулі треба шпаковні майструвати. Тим больш, што яго сядзіба знаходзіцца ў самым вялікім і старадаўнім лесе Еўропы – Белавежскай пушчы. Ой, уяўляю, колькі там розных птушак. І калі што не так з гняздом, то зразумела, да дзядулі Мороза. Ой, чик-чирик, чик-чирик. Ой, дапамажы, дзядулечка, калі ласка. Вецер хатку разбурыў. А я упэўнены, што птушкі да яго звяртаюцца толькі ў крайнім выпадку. Так, дробязямі, напэўна, не турбуюць. Але ж ён нікому не адмаўляе ў дапамозе. Ні птушкам, ні жывёлам. Таму клопату ў яго ў пушчы шмат. Яшчэ і падтрымліваць парадак у сядзібе. А сядзіба вялікая? О, яшчэ якая. Акрамя дома дзядулі Мороза ёсць церам Снягурачкі, скарбніца, дзе захоўваюцца лісты і малюнкі ад дзяцей, чароўны млын. Чароўны млын? А як млын чаруе? Чароўны млын ператварае дрэнныя ўчынкі ў пыл і пясок. Ой, трэба мне туды наведацца, паглядзець на гэты млын. О, сапраўды, давайте заплануем такое падарожжа, як пацяплее. Ура! У сядзібе яшчэ шмат чаго цікавага. Майстэрня матухнай зімы, паляна 12 Ой, месяцаў. хутчэй бы там апынуцца. Займуся падрыхтоўкай да падарожжа. Ага. А зараз, сябры мае, будзем глядзець мультфільм. Ой, мультфільм. Ну што ж, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі і дзюбкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Казачных вам сноў і цікавых падарожжаў у іх. Пабеглі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.